Псіхолог не можа расказваць гісторыі сваіх кліентаў, нават ананімна. І я, праўда, у лёгкім ахеры, калі чую парады. Раскажы гісторыю поспеху. Гэта прыцягне новых кліентаў. Тое, што чалавек прыносіць у размову, вельмі далікатнае. Часта гэта тое, што ён не кажа нікому іншаму. І нават калі прыбраць імёны і дэталі, усё роўна застаецца рызыка, што чалавек пазнае сябе альбо яго пазнае які-небудзь знаёмы. Гэта можа зрабіць балюча і адаб'е ўсю ахвоту звяртацца да дапамогі. Таму я не выкарыстоўваю нічога з нашых размоў у кантэнце. Я проста размаўляю пра звычайныя сітуацыі, якія здараюцца са мной альбо я сустракаю ў жыцці. Пра пачуцці, якія бывалі ў многіх. Гэта не пра канкрэтных людзей, гэта пра тое, што адбываецца ўнутры нас. І тое, што чалавек кажа мне падчас сеансу, застаецца толькі паміж намі. Без пераносаў у інтэрнэт.